Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Напрыканцы 2019 года Беларусь і Расія дамовіліся пра кошты на прыродны газ і заключылі кантракты на яго пастаўку. Праўда, толькі на 2 месяцы. На гэты перыяд кошт газу для Беларусі захаваецца на ўзроўні 2019 года $127 за 1000 кубаметраў. Адначасова стала вядома, што Мінскэнерга абавязалі навучыць работнікаў выкарыстоўваць мазут замест газу, які звычайна ў Беларусі прымяняецца на цеплаэлектрастанцыях. Што насамрэч стаіць за намерам перавесці кацельныя з газу на мазут? Ці можна гэта лічыць крокам на шляху да энергетычнай незалежнасці Беларусі? Якія негатыўныя наступствы ад гэтага магчымыя? Про гэта мы сёння і паговорым з маім гостем у студыі Владимиром Мацкевичем. Добрый день, спадар Владимир. Добрый день, прывітанне. Спадар Владимир, ну, у нас ужо, відаць, прывыклі нават наши слухачы і гледачы, што калі прыходзіць у госці да Еўрарадыё Владимир Мацкевич, то, значыцца, будзе папярэджваць, казаць пра нейкія новыя пагрозы для Беларусі. Вот цягам апошняга года, от 2019-го, ваша асноўная тэма была пагроза незалежнасці Беларусі. Сёння у чым пагроза? Чым будзем страшыць людзей? Мяне па-ранейшаму менавіта гэта найбольш і займае мою увагу, зацікаўленасць, але яшчэ і змена рэжыму, якая, мне падаецца, досыць верагоднай, магчымай менавіта ў гэтым годзе. Але вось давайте вернемся да незалежнасці і яе кошту. Можна я вас спытаюся ў такім тэставым рэжыме, да? Вось калі б мы абіралі ахову незалежнасці, абарону незалежнасці, і нам прапанавалі б 2 варыянты кошту, як заплаціць за гэта. Першы варыянт – забіць 2 з кожнай 1000 беларусаў. Адзін варыянт і другі – адхіліць ад улады прэзідэнта, і на гэтым скончыцца ўся гэтая катавасія. Які б варыянт мы абралі? Ну, я-то ўвогуле за такую зменнасць улады, за выбары сумленныя і празрыстыя, ну і гэтак далей. Чаму неабходна проста адхіліць ад улады аднаго чалавека, каб захаваць жыццё шмат якіх людзей? Бо агулам гэта можа ісці размова пра кошт, ну, дзесьці прыклада 20 000 чалавек на працягу года. Вы уже пачынаеце інтрыгаваць, альбо смерці 20 000 як мінімум беларусаў, так, ці адхіленне ад улады аднаго злачынца, умоўна кажучы, ці чалавека, які чапляецца за ўладу любым коштам і гатовы плаціць любы кошт за гэта. Ну, ось трохі утрыраваная сітуацыя, але ж яна цалкам рэальная. Давайте паглядзім, як гэта атрымоўваецца. Значыць, сапраўды, дзесьці пэўны час таму я атрымаў інфармацыю дзесьці з блогераў, там, з сродкаў масавай інфармацыі, што беларускім кацельным і ТЭЦ прапанавана перайсці на мазуту, на паліва, рэзервнае паліва. Бо такія выпадкі ўжо бывалі, нават калі, здаецца, у годзе так 16-м, ці не 16-м, 10-м годзе падчас газавай вайны ўжо такі выпадак быў, калі пераходзілі на мазут, бо тады газ каштаваў $200. І вось я зацікавіўся тады некалькімі пытаннямі. Ну, па-першае, а ці дастаткова ў нас мазуты, каб зрабіць такую падушку бяспекі і не залежыць ад расійскіх умоваў паставак газу? І другое, а наколькі гэта шкодна? Ці мэтазгодна гэта эканамічна, экалагічна і так далей? І пачаў пытацца у людзей, ці шукаць інфармацыю ў інтэрнэце. Уже потым я даведаўся, што яшчэ ў кастрычніку міністр Ляшенко, віцэ-прэм'ер Ляшенко
з тымі ж самымі пытаннямі звярнуўся да міністра аховы прыроды Худыкі і міністра энергетыкі Караткевіча і кіраўніка Белнафтахіму Рыбакова. Я не ведаю, што адказалі гэтыя адказныя чыноўнікі і якое рашэнне яны прынялі, але ж вядома, што пэўныя станцыі пераходзяць на мазут. І ў Берасці была інфармацыя, і ў іншых, і потым я даведваюся, што перавесці на мазуту прапануецца 35 прамысловых кацельных, ну, на заводах, пэўных там прадпрыемствах, і 3 буйных электрастанцыі. Гэта Бярозаўская і Новалукомская ГРЭС і ТЭЦ-4 у Мінску, там, это паўднёвы захад, здаецца, і ці Малінаўка. Ось, і гэта буйныя ўжо станцыі, там спальваецца велізарная колькасць гэтай мазуты. І тады я высвятляю, чым гэта небяспечна. Наш мазут, запасаў якога хапае на шмат часу. Напэўна, мы маглі б пратрымацца там гады 3 толькі на тых назапашаных колькасцях мазуту, якая ёсць. Але гэты мазут забруджаны сераю. Сера да 3% утрымоўваецца ў гэтым мазуце. Што такое сера ў мазуце, калі яго паляць? Гэта выкіды ў атмасферу дыаксіда серы, СО2. Гэта небяспечная рэчавіна такая, якая падчас паветраных там дажджу, там вадкасці выпадае кіслотнымі дажджамі і знішчае расліннасць, лясы гінуць і сельскагаспадарчыя таксама здольнасці глебы значна зніжаюцца. Гэта вялікая эканамічная небяспека. Але, акрамя таго, гэта небяспека экалагічная для людзей, бо ад гэтага паміраюць людзі з захворваннямі дыхательных путей. Астма там і так далей. Я гляжу, а якая сітуацыя ў нас з гэтымі захворваннямі і ад забруджвання паветра. Высвятляецца, што мы на 3-м месцы ў свеце па смертнасці ад забруджвання паветра. У нас на кожную 1000 чалавек памірае 100 чалавек у год. На 100 тысячаў чалавек 100 чалавек памірае. То бок, з кожнай 1001. Калі дадаць звыш МДК, то бок, па-расейску, предельно допустимая канцэнтрацыя дыаксіда серы, то гэтая колькасць можа павялічыцца ўдвая. Больш таго, распаўсюджванне ў паветры дыаксіду серы распаўсюджвае яго на шмат кіламетраў ад выкідаў. Калісьці ў 79 годзе шведы зацікавіліся чаму ў іх лясы гінуць. Высветлілася, што менавіта ад гэтых кіслотных дажджоў, ад дыаксіду серы, і гэтую серу прыносіць ім вецер з паўночнай Амерыкі. То бок, уявіце сабе, на якія адлегласці распаўсюджваецца гэтая атрута. І вось усё гэта прапануецца нам, калі мы пераводзім 35 кацельных прамысловых і 3 буйных электрастанцыі на мазуту. Праўда, на сённяшні дзень вось гэтыя ПДК, предельно допустимая канцэнтрацыя дыаксіда серы, пакуль яшчэ меншая за дапушчальную. І калі там 1-2 станцыі па нейкіх тэхнічных прычынах пачалі б выкарыстоўваць мазуту, гэта, напэўна, не змяніла б у значнай колькасці гэтую сітуацыю, але калі 35 плюс 3 буйных станцыі, то ўжо праз 30 дзён мы б мелі перавышэнне гэтай канцэнтрацыі настолькі, што сапраўды пачалі б паміраць людзі.
А яны ўжо паміраюць. Калі я магу паказаць вам вось нейкую таблічку, яна ёсць у адкрытым доступе в інтэрнэце па смяротнасці ці па забруджанасці атмасферы. Вось у нас некалькі гарадоў маюць велізарную забруджанасць. Першы з іх Новополацк. Покажите, калі ласка, на камеру. І Новополацк на другім месцы гэта Мінск, які адстае амаль у 3 разы. Далей там ужо ідзе памяншэнне. Але ў Новополацку у свой час, некалькі гадоў таму, была прапанова перайсці гэтым ТЭЦ-кацельным на кокс. І гэта таксама істотна разглядзець, бо кокс вырабляецца з таго ж самага мазуту, які ў нас назапашаны. Але пры вытворчасці яшчэ можна аддзяляць серу для вытворчасці серкавай кіслаты. І гэта прадукт. Ён карыстаецца попытам на рынку, яго можна прадаваць і так далей. І гэта патрабуе пэўных грошай. Але эканамісты, эколагі ў свой час падлічвалі гэта, і гэта можа нават быць выгадна тады і для экалогіі, і для эканамічна выгадна. Але на гэта патрэбны выдаткі, інвестыцыі. Гэтых інвестыцыяў няма на сённяшні дзень, і нават у Новополацку, дзе гэтага мазуту вышэй за галаву, адмовіліся ад пераходу на вось гэты бяспечны кокс менавіта за недахопу грошай. Атрымліваецца, што вы бачыце такую прамую залежнасць паміж захаваннем незалежнасці, выбачайце за тавталогію, і вось тымі намерамі перайсці на мазут. Але я таксама рыхтаваўся да нашай з вами размовы і, скажем, пачытаў каментар з гэтай нагоды эксперткі ў нафтавай галіне Тацяны Манёнак. І яна лічыць, што тут да гэтай газавай вайны з Расіяй, так званай, гэта рашэнне, калі яно ўсё ж такі існуе, гэта рашэнне, не мае ніякага дачынення. Уся справа ў мытах. І сёння мыта на мазут узрасла, і мазут, які мы пастаўлялі за мяжу, яго туды пастаўляць проста невыгадна. Таму вырашылі скарыстоўваць яго тут на месцы. І таму тут чыстая эканоміка, я кажу, чысты бізнес, нічога асабістага. Чысты бізнес коштам забруджвання паветра і небяспекі для жыцця людзей. Это раз. Па-другое, справа ў тым, што мазуту, якая ў нас ёсць, мы прадавалі толькі ў Расію. Нікуды больш гэты мазут прадаваць немагчыма з-за вось гэтага ўтрымання 3% серы там. Ён небяспечны, ён не можа быць дапушчаны нават пры тым, што з яго можна яшчэ рабіць некаторыя лёгкія фракцыі нафтавыя, але вось гэтая сера забароненая па еўрапейскіх стандартах. Паліва, там еўра 3, еўра 4 нават і так далей не дапускае. Стандарты на гэтае паліва не дапускаюць вытворчасці з такім утрыманнем серы. Таму так, яго трэба прадаваць кудысьці, з ім штосьці трэба рабіць. Для гэтага патрэбны інвестыцыі, бо Расія купляла частку нашага мазуту для выкарыстання на сваіх станцыях. Чаму? Бо у іх меншыя на гэты кошт, на гэты конт стандарты, і Расія па-ранейшаму мае велізарныя выкіды дыаксіда серы ў паветра. Але яны інтэнсіўна пераходзяць на газ. Зараз асабліва на паўднёвым захадзе, паўночным захадзе. Это Карелія, Мурманская область, Петербург там і так далей. І вельмі інтэнсіўна пераводзяць на газ, бо адкрыццё сібірскага газу дало магчымасць пераводзіць далёкі ўсход і Сібір на гэта. То бок, яны ўсё менш і менш маюць патрэбу ў нашым мазуце. А газ на сённяшні дзень у Расіі адзін з першых экспартных тавараў. І тут зноў пачынаецца вялікая эканоміка, геапалітычная, геаэканамічная сітуацыя. Справа ў тым, што яны пабудавалі газапровод
сіла Сібірі. І зараз амаль у 10 раз нарошчваюцца патрэбы закупы газу Кітаем. На Кітай ідзе велізарная колькасць газу, ён будзе патрабаваць усё болей і болей. За гэты кошт вырастаюць кошты на газ. І паколькі Расія можа прадаваць газ у Кітай па добрых коштах для сябе, яна можа цалкам устрымацца ад таго, каб прадаваць па зніжаных коштах Беларусі газ. Таму гандаль жа незалежнасцю ішоў менавіта такім чынам. Расія патрабавала наднацыянальных органаў здачы суверэнітэту, а тое, што цікавіла Лукашенка, гэта нафта і газ. Фактычна ён пачынае хлусіць пра тое, што Расія патрабавала там, каб мы плацілі за газ болей за сусветныя кошты, што не можа быць праўдай проста. З газам таксама. І вось чаму ён стаяў і не здаваў гэтую незалежнасць. Не толькі таму, што ён так любіць Беларусь і нават шануе там сваю ўладу, а таму, што была вось гэтая падушка бяспекі. Яны заўсёды ведалі, што калі будзе затрымка, доўгая затрымка з газам, можна будзе паліць мазутам. Але і эканамічна, і экалагічна гэта небяспечна, бо эканоміка тут не такая простая. Бо паліва, як рэзервнае паліва, мазут псуе абсталяванне. Кацельныя, там котлы трэба потым будзе мяняць, рамантаваць і так далей. І калі мы ўлічым вось гэтыя кошты на ремонт, на абслугоўванне, абсталяванне, то вось гэтыя страты па мытных пошлінах, я думаю, што не дадуць магчымасці штосьці выйграць з гэтага пераходу на мазут. Слухайте, але мне вот ўсё ж таки цікава, калі такая вялікая пагроза для экалогіі, для здароўя чалавека ад ужывання у кацельных мазута, то я ж так думаю, гэтыя звесткі маеце не толькі вы, не толькі вузкія спецыялісты, гэтыя звесткі маюць і спецыялісты там у тым жа самым Мінэнерга. Мае, як думаю, і Лукашенко на стале адпаведныя справаздачы. А ён жыве побач недалёка ад ТЭЦ-4, недалёка ад Малінаўкі ў Драздах. Ён ездзіць у Мінску ў сваю рэзідэнцыю. Ён што, там, у нейкай капсуле такой, на якую не ўздзейнічаюць усе гэтыя дыаксіды жыве. Гэта ж ўсё закране яго сыноў, яго ўнукаў. Ведаеце, вось давайте разглядзім сапраўды сур'ёзнае гэтае пытанне. Значыць, па-першае, рызыка захворвання і смерці яна тычыцца слабых людзей, а не кожнага здаровага чалавека. Большасць здаровых людзей, маючых там добрую фізічную падрыхтоўку, там, добрыя лекі, калі што там і так далей, яны гэтай пагрозы пазбягаюць. 1 з 1000 памірае. Ці там, вось, калі забрудзіць больш за предельна дапусцімую канцэнтрацыю, то 2 там будзе паміраць. І гэта найбольш слабыя людзі. Гэта ўжо з захворваннем там туберкулёз, астматыкі, там, нават дзеці, у якіх там ёсць пашкоджанні дыхальных пуцей. Таму падаецца заўсёды, што экалагічная пагроза, яна, вас там, мяне, Лукашенка, яна не кране. Потым на гэты конт быў вельмі добры фільм праз церні к зоркам. Свой час па сцэнару Кіра Булычова, дзе ратавалі планету, якая забруджаная была цалкам, і там было ўжо немагчыма жыць. Там касманаўты нашыя паляцелі, там камуністычныя выратавалі і так далей. Але там вельмі тонка паказана, чаму людзі не змагаюцца за экалагічную бяспеку ў такіх выпадках. Бо некаторыя эканамічныя чыннікі, ці вось гэтыя, скажем, недбайнасць там пра сваё жыццё, пра здароўе, пра тых, хто, здаецца, не наш родзіч, там, не наш знаёмы, у яго астма. Астма і астма там, перажыве, можа быць, а калі загіне, то, здаецца... Спрацуе прынцып спарты. Прынцып, гэтыя прынцыпы, не вельмі дальнабачнасці такой, Потым, глядзіце, якая тут рэч адбываецца.
што я ж не адмысловец у гэтых пытаннях. Гэта я тыдзень займаўся пошукамі, распытваў, імкнуўся распытаць адмыслоўцаў там і так далей. Высветлілася, што ўся гэтая дакументацыя, усе гэтыя падлікі, якія даручаныя вось Мінпрыродзе, Мінэнергетыкі, зноў пакрытыя грифам для службовага карыстання. То год это зноў хаваецца ад нас, як хавалі ад нас гэтыя дарожныя мапы увесь год, як ну, ось я пачуў кавалачак выступу учорашняга Лукашэнкі, да? Ён неяк намекнуў пра даклад, закрыты даклад для прэзідэнта пра то, як замежнікі ставяцца да беларусаў. Ён распавёў, як добра замежнікі ставяцца да беларусаў. Цікава, калі гэты даклад сапраўды ўтрымоўвае звесткі пра тое, як замежнікі добра ставяцца да беларусаў, чаму ён закрыты толькі для прэзідэнта? Ведаеце, колькі закрытай у нас інфармацыі. Я чаму вось вырашыў вам пра гэта распавесці, бо я не адмысловец. Я ў сваіх выкладках, там, разліках магу памыляцца, бо, можа быць, я не ўлічваю нейкіх чыннікаў. Сапраўды, Тацяна Манёнак добра ведае эканамічны бок гэтага. Хтосьці, напэўна, ведае экалагічны. Я нават ведаю людзей, якіх можна было б дазнацца больш падрабязна пра гэтыя небяспечныя рэчы для службовага карыстання. І вось незалежным экспертам, хоць цяжка знайсці у трэцім сектары, там, сярод эколагаў, незалежных, ну, такого адмысловага эксперта, які ведаў усё дасканала пра гэта. Так вось, ім забаронена пра гэта гаварыць. Забаронена, бо гриф для службовага карыстання гэта, можа, не дзяржаўная тайна, але гэта тым не менш забарона на распаўсюд інфармацыі. Зноў, грамадства павінна ведаць. Мы не ведалі ўвесь год, над чым працуюць нашыя міністэрствы, адмыслоўцы па гэтых дарожных мапах. Пакуль не дайшло ўсё да снежня і пакуль гэта не вывалілася ўсё, да? Венедиктаў чамусьці паказвае і той і іншы бок гэтай дарожнай мапы, а нам не, грамадзянам. Так і тут. Ёсць небяспека. Можа быць, я яе перабольшваю, да? Але гэта небяспека здароўю людзей. Гэта небяспека нашым сельскагаспадарчым творчасці, нашым лесам. Да? Ну і небяспека парушэння канвенцыі аб трансгранічным пераносе забруджвання паветра яшчэ там 79-го года. Беларусь, дарэчы, яшчэ была тады Беларускай Савецкай Рэспублікай, але ж была членам ООН, ААН. І яна якраз была ініцыятарам прыняцця гэтай канвенцыі. Ну, першым ініцыятарам была Швецыя, а потым Беларусь далучылася да гэтага. Да? Па гэтай канвенцыі мы павінны, Беларусь, калі ёсць нейкія там экстрэмальныя сітуацыі, рызыка павышэння канцэнтрацыі там тых ці іншых рэчываў у паветры, папярэджваць тыя краіны, якіх гэта можа тычыцца. То бок, гэта ўся Прыбалтыка і нават Скандынавія. Ну, там, можа быць, у пэўным сэнсе Польшча і Расія, да? Але мы таксама павінны ведаць, што частка дыаксіду серы да нас прыносіцца ветрамі з Украіны. І ў краіне там гэта становішча з забруджаннем трохі лепшае, чым у нас, але ж тым не менш не нашмат. І гэты ось дыаксід серы, ён распаўсюджваецца на сотні кіламетраў у розныя бакі, і толькі 30, ну, траціна вытворчасці дыаксіду серы гэта наша праца, нашых прадпрыемстваў. Астатняя частка прыносіцца да нас з-за мяжы. Таксама і мы туды, да? І праз некалькі дзён маніторинг, кліматычны маніторинг пакажа павышэнне дыаксіду серы ў Літве, там у Швецыі дзесьці і так далей, яны пачнуць высвятляць, адкуль гэта ідзе. І даведаюцца адразу, там зноў жа праз дзень-два там ад апрацоўкі вялікіх дадзеных даведаюцца, што гэта з Беларусі. І тады як да нас будуць ставіцца ў Еўропе? Адна справа, калі мы папярэджваем і кажам, мы пераходзім на мазут, бо на нас цісне Расія, не хоча прадаваць нам газ, і тады Еўропа сімпатызуе нам і кажа, ну трэба нам дапамагчы. Калі мы пачнем атручваць Еўропу, што Еўропа скажа пра нас? І ці згодна яна будзе нам дапамагаць у гэтым?
От ведаеце, калі сапраўды пагроза такая ад такога пераходу на мазут вялікая, то па ідэі, ну у нармальнай краіне вось тут на вашым месцы павінен быў бы сядзець міністр аховы здароўя. Ну, так, ці там міністр да. Сельскай гаспадаркі, да, прыкладу, а то і абодва разам. Да. Ну, у горшым выпадку гэта павінны быць там адразу тут 10 вядучых эколагаў незалежных, якія вот трубілі. Так. А замест этого сядзіць філосаф Мацкевіч. І раблю, видите, не сваю справу, правда? І все гэта, зноў, это яшчэ адзін клопат мой. Да, акрамя незалежнасці, вот, змены рэжыму, пераўсталявання ўлады і так далей, гэта развіццё грамадзянскай супольнасці. Вы цалкам маеце рацыю. На маім месцы павінны сядзець адмыслоўцы, якія павінны, ну, ці патлумачыць, што я памыляюся, да? Ці наадварот дадаць яшчэ больш інфармацыі пра гэта. Да? Але не. І нашыя, ну, чыноўнікі, вось я называў імёны, да? Караткевіч, Рыбакоў, Худык, міністр аховы прыроды, да? Маўчаць. Яны маўчаць. Журналісты нават, я чаму уздымаю это пытанне, каб журналісты нарэшце, ну, звярнуліся да іх, да, патлумачце, што адбываецца, ці ёсць пагрозы, ці ёсць небяспека, ці можа быць вось гэты зноў аларміст Мацкевіч тут нешта такое гаворыць. Ну і, да, і эколагі, правда, экалагічная небяспека на сённяшні дзень это найбольш то, што хвалюе ўвесь свет, ну і нездарма ж Грета наша, да, стала такой, ну, касандраю нашага часу. Ось. І таму, я думаю, што проста трэба грамадзянская супольнасць на то і павінна існаваць, каб гэтае пытанне заўсёды ўздымаліся яшчэ да таго, як небяспека здарыцца. Любімае пытанне усіх дыванных канапных крытыкаў да тых вот людзей, якія з чымсьці прыходзяць да публікі. У дадзеным выпадку вот да Мацкевіча звернуцца. А што вот вы прапаноўваеце? Толькі крычыце алярм, алярм, а вот ваши прапановы, што трэба рабіць? Чакайце, я это самае. Я думаю, што ваш адказ будзе такі: неабходна змяніць уладу. Угадал? Ну, это далёкі адказ. Я, ну, сказаў бы больш, ну, першасны, да? Значит, я про это думаў, да? А што рабіць у гэтай сітуацыі? Бо, ведаеце, перакрыжоўваюцца палітычныя пытанні, эканамічныя, экалагічныя. Што рабіць у гэтай сітуацыі? Я бачу толькі адзін выхад. Пагаджацца трэба на сярэднія сусветныя кошты на газ. Чаму? Бо калі мы зараз будзем упірацца, а Россия будзе ўсё больш і больш дамагацца свайго, да, здачи незалежнасці, то мы ў слабой пазіцыі оказываемся. Бо на сённяшні дзень я уже казаў, вось гэта сібірская сіла, гэты газопровод на Кітай дае магчымасць России увогуле перакрыць пастаўкі газу на частку Европы. Сёння British Petroleum закончвае пошукі газу ў Каспійскім моры ў Азербайджане. І там, здаецца, будзе велізарнае радовішча газу. Да? Это не расійскі газ і так далей. І Расія загнаная ў гэтым сэнсе ў пэўны вугал. Зараз знайсці б сярод сваіх паперак. Ну, ёсць адказны з камісіі па энергапытаннях расійскай думы дэпутат, які казаў вельмі істотныя рэчы зараз. Ён кажа: Расіі патрэбна хутчэй прадаць усе свае запасы газу і нафты, да? Бо на гэты рынок застаецца на існаванне яго 10-15 год. А паколькі запасаў там Саудаўскай Аравіі, Ірану, там ось Каспійскае радовішча газу і так далей, да? Гэта ўсё будзе адкрывацца і кошты на гэта будуць падаць. А праз, калі небяспечная энергетыка, да, возобновляемыя крыніцы энергіі будуць развівацца такімі ж тэмпамі, як зараз, то патрэба ў нафце і газе расійскім
яна просто знікне. Таму яны прапануюць хутчэй гэта прадаць, але ж прадаваць гэта можна па нармальных цэнах, коштах, якія ёсць. Таму Расія будзе выкручваць рукі Беларусі, Украіне, працягваць, да? Бо ў іх ёсць куды збываць сваю нафту і газ. Кітай, там, бясконцы рынок. Гэты конт і нас будуць дацягваць. Таму хутчэй сёння трэба пагадзіцца на расійскія прапановы па кошце газу, і ўвогуле спыніць гэты гандаль незалежнасці. Вось калі б, скажем, як калісьці ў перабудове былі там, если б директором был я. Вось калі б міністрам быў я, я б менавіта гэта прапаноўваў. Але ці вытрымае наша эканоміка і ўвогуле мы памятаем 90-е гады краіны Балтыі, калі адмовіліся, яны былі згодныя мёрзнуць без расійскага газа. Памёрзлі 2 ці 3 зімы і ўсё усталявалася. Але беларусы ці пагодзяцца на гэта? Ну, па-першае, калі прыбалты трывалі гэтую блакаду энергетычную, яшчэ не было магчымасці дастаўкі паліва праз альтэрнатыўныя шляхі. На сённяшні дзень ужо дамоўленасці ёсць нават у Беларусі і ёсць тэхнічныя магчымасці з Венспілсу па чыгунцы ці з вось гэты жыжаны газ ці нафту ці там яшчэ штосьці дастаўляць на беларускія прадпрыемствы. З Новаполацкам нават і дамовіліся. Пра гэта там з Мозырем яшчэ не вельмі добрае пытанне, але ж таксама вось зваротны рэверс паставак газу і нафты можа быць з Украіны. То бок на сённяшні дзень інфраструктура, тэхнічная інфраструктура свету дазваляе знізіць рызыку вось этой блакады расійскай, ну, да, некалькіх тыдняў можа быць, да? На гэта трэба просто было пайсці, але ж калі заранёў пра гэта паклапаціцца, пра што нашыя ўлады не ўмеюць доўга планаваць, то ўвогуле можна было б пазбегнуць усялякай рызыкі. Так што тут нават пры той, ну, скажем, трываласці беларусаў, можа быць, сапраўды это было б складана, калі б мы апынуліся тады ў 90-е гады ў тым становішчы, як Прыбалты. Але яны здолелі. Мы тады былі не гатовыя, бо не так шанавалі сваю незалежнасць і дзяржаўнасць. Сёння мы ўжо шануем яе. Это адно. І інфраструктура, сусветная інфраструктура гандлю энерганосьбітамі дае магчымасць знізіць гэтыя рызыкі да мінімума. Ну і на заканчэнне, скажыце, ўсё ж такі, наколькі, на ваш погляд, можна адпавядаюць рэальнасці вот тыя звесткі, пра якія вы на самом пачатку казалі, я маю на ўвазе, што ўжо фактычна прынято рашэнне пра тое, каб 35 кацельных, 35 аб'ектаў перавесці з газу на мазут? Ну, пра ўсё гэта я раіўся, звязваўся з адмыслоўцамі там і так далей. І тут зноў жа меркаванне розных адмыслоўцаў, яны разыходзяцца. І сітуацыя заўсёды мяняецца. Ёсць тыя, хто кажа, што рызыка вялікая, трэба падымаць там хайп там і так далей, але ж яны не могуць там па свайму службоваму становішчу ці там яшчэ па нейкіх прычынах і так далей, то мне сам-насам яны могуць гэта гаварыць, да? А ўслых саромеюцца, так скажем. Ну, ёсць тыя, якія кажуць, ну, нічога страшнага, ўжо былі такія выпадкі ў 10-м годзе, там і так далей, да? Былі такія прапановы, некалькі станцыяў пераходзіла, але ж гэта не прыводзіла да, ну, значнага забруджвання атмасферы паветра, да? Таму і гэта перажывем. Ну, і сапраўды, мы можам гэта перажыць. Можам, напэўна, перажыць, бо ўсё ж такі газ пайшоў. Хай сабе там пакуль на 2 месяцы, да, там і так далей, то можна загад застаецца, да, а не пераводзіць яшчэ на мазут. Бо самі ж прамыслоўцы, якія вось паляць, ну, выпрацоўваюць энергію, яны таксама не зацікаўленыя ў тым, каб пераходзіць на мазут, бо гэта шкодна для іх абсталявання, там, ну і так далей, да? Вось. Таму, зноў жа, ёсць небяспека. І небяспеку, калі даведацца пра яе заранёў, заўсёды можна перадухіліць. І толькі пра гэта я кажу, і пра адкрыццё інфармацыі. Мы не можам далей трываць у Беларусі, развіваць грамадзянскую супольнасць, калі ўся інфармацыя ад нас хаваецца.
Дзякуй вялікі. Владимир Мацкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Я спадзяюся, што адгукнуцца людзі, якія валодаюць інфармацыяй, адмыслоўцы, эколагі, міністры, можа быць, профільных міністэрстваў і адкажуць на вось такую інфармацыю, такія словы ад Владимира Мацкевича. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. І дбайце.